на тэрыторыі Беларусі на пачатак вайны жыло 900 тысяч яўрэяў. На жаль, за гады вайны колькасць яўрэйскага насельніцтва скарацілася на 2/3, і 600 тысяч чалавек яны былі забітыя ў гэтыя часы. Паўстае пытанне, як захоўваецца памяць зараз і раней пра гэтыя падзеі. Пачнем з таго, што ў 1969 годзе быў адчынены мемарыяльны комплекс Хатынь. Я не буду зараз распавядаць гісторыю Хатыні, мне заўсёды цікавіла тая частка, у якой знаходзіцца сцена жалобы. Гэта вялікая сцена, у якой ёсць нішы, і ў гэтых нішах напісана месца, гэта можа быць канцлагер, гэта можа быць лагер смерці, месца масавых знішчэнняў. Напісана яго канкрэтная каардыната, гэта назва горада ці мясцовасці, і таксама колькасць. І вось калі мы з вамі былі бы ў Хатыні, мы бы з вамі пабачылі. Мінск, раён улицы Республиканская, Шорная, Колгасная, Няміга, у канцлагеры знішчана каля 80 тысяч чалавек. Я калі на гэта гляжу, у мяне адразу пустае пытанне, што за канцлагер, чаму даны назвы гэтых вуліц, і я таксама думаю, это 1969 год, адносна далёкі ад нас год, чаму менавіта так напісалі. Зараз ужо вельмі проста сказаць, што тут скіравана власкіраванасць на тое, каб напісаць, што гэта было мінскае гета, але ў тыя часы гета не выкарыстоўвалі слова, на мемарыяле яго немагчыма было напісаць. Таму і напісалі Мінск, канцлагер і назвы вуліц. Чаму менавіта важна казаць пра ўвогуле пра мінскае гета? Справа ў тым, што мінскае гета гэта адно з буйнейшых гетаў, які знаходзілася на тэрыторыі Беларусі. Гета было створана у ліпені 1941 года і праіснавала да кастрычніка 1943 года. І лічба, колькі там загінула людзей, яна вар'іруецца ад 80 до 100 тысяч чалавек. Уявіце сабе, на мяжы у Мінску 40 вуліц, гэта была тая частка, дзе змяшчаецца вялікая колькасць людзей. Калі глядзець на мапу, якую вам зараз я паказваю, гэта план, які быў складзены ў 2018 годзе. Тады быў выдадзены метадычны дапаможнік мінскае гета для школьнікаў. Там была створана мапка, каб паказаць, якое месца ў Мінску займала тэрыторыя мінскага гета. Тут можна пабачыць, напрыклад, такую тэрыторыю, як Зондар гета. Гэта тэрыторыя для дэпартаваных яўрэяў. Пра дэпартацыю мы таксама з вамі пагутарым. Унізе, у левым угле, мы з вамі можам пабачыць вуліца Мэблевая і пабачыць з вамі могілкі. Гэта вось якраз тое месца, дзе яшчэ некаторы час таму студэнты Беларускага тэхналагічнага універсітэта займаліся фізкультурай. Таксама мы з вамі можам пабачыць такія важныя месцы, як Юдэнрад, камітэт, які займаўся яўрэйскімі справамі. Можам пабачыць месца Яма, адно з найглаўных месц памяці на тэрыторыі былога мінскага гета. Калі казаць пра мінскае гета, мы з вамі зараз паглядзім, якія помнікі, калі былі там усталяваныя. Мой погляд, я ўсе вам не буду акрэсліваць, толькі такія найбольш важныя. Першы помнік, гэта ў нас помнік Чорны абеліск. Уявіце сабе, 1947 год. Тыя, хто перажылі Халакост, яўрэі, яны вяртаюцца ў Мінск. Але пасля вайны было страшна казаць, што ты быў яўрэем, і таму шмат людзей, хто скрываў сваё паходжанне. То есть яны пра гэта не хацелі распавядаць. І ў 1947 годзе у Мінску, на тым месцы, якое мы зараз называем Яма, быў усталяваны першы на тэрыторыі саветаў помнік на мове ідыш. Калі казаць пра гэты помнік, мы яго называем Чорны абеліск. Вы бачыце, як і фотаздымак яшчэ савецкіх часоў, і сучасны стан. Мы з вамі бачым, што гэты помнік, ён прысвечаны тым яўрэям, якія загінулі 2 сакавіка 1942 года. Гэта быў пагром, які называюць прымскі пагром. І па падліках каля 5000 чалавек у гэтым пагроме яны загінулі, яны былі пахаваны ў гэтым месцы. Што цікава, аўтарам гэтага тэкста з'яўляецца Хайм Альцінскі, ён быў паэтам, яму таксама за актыўны ўдзел у усталяванні гэтага помніку ён быў рэпрэсаваны далей. І Каменацёс, таксама, які браў удзел у стварэнні гэтага мемарыяла, ён таксама пастрадаў за тое, што ён спрабаваў увекавечыць памяць пра тых, хто загінуў на тэрыторыі Ямы. Апроч Чорнага абеліска, насупраць знаходзіцца група, якую называюць тыя, хто ідуць на смерць. На рускай мове это ідущыя на смерць. Гэтая частка паўстала ў 2011
у 2000 годзе, і гэтая частка паўстала з дапамогай такіх людзей, як Леаніда Левіна, Фінскага і таксама Эльзы Полак. Калі спрабавалі стварыць музейную мемарыяльную частку, было вырашана дадаць скульптурную групу. Прычым, калі глядзець на фотаздымкі, мы з вами пабачым, што мы з вами не бачым такіх чёткіх рыс твараў людзей. Мы з вами бачым постаці, якія спускаюцца ўніз, якія ідуць на смерць. Наверсе стаіць скрипач. Напэўна, гэта той чалавек, які грае астатнюю ў сваім жыцці мелодыю. Самы, напэўна, цікавы факт, які датычыцца гэтай скульптурнай групы, тое, што Эльза Полак, про якую я узгадвала, яна сама перажыла Аўшвіц-Біркенау. І толькі той чалавек, які перажыў менавіта ўсе жахі Другой сусветнай вайны, ён мог паказаць усе тыя пачуцці, якія датычыліся падзей таксама гэтай вайны. Вельмі цікава, як яна ўвогуле казала пра тое, як яна прыйшла да скульптуры, я крышку працытую. Чалавек стварыў гэтыя жахі, але не знайшоў мовы, каб іх апісаць. Успаміны заставаліся жывымі і паштурхоўвалі мяне. І так я прыйшла да скульптуры. І вось менавіта, калі яна стварыла гэтую групу, калі на яе глядзіш, ты сапраўды хоць часткова можаш адчуць усю тую боль, ці нават паспрабаваць уявіць, што перажывалі людзі ў часы, калі на тэрыторыі Мінска існавала менскае гета. Таксама варта зазначыць, што яма гэта вельмі сімвалічнае месца. Гэта, напэўна, адно з тых месц памяці, якое, не гледзячы на ўсе перашкоды з боку ўлады, гэта было тое месца, якое наведвала вялікая колькасць людзей. І вы бачыце фотаздымак, зроблены ў савецкія часы, і фотаздымак, які зроблены зараз. Нават і у нашыя часы, звычайна пасля 9 траўня туды прыходзяць людзі. Людзі прыходзяць падчас 2 сакавіка, каб узгадаць ахвяр пурымскага пагрома. І таксама ў гадавіну ліквідацыі мінскага гета ў кастрычніку таксама там збіраецца вялікая колькасць людзей. Калі мы апытвалі былых вязняў менскага гета, яны казалі, што мы маглі не бачыць сваіх знаёмых яўрэяў цэлы год, але было месца, дзе можна было з імі сустрэцца, і гэта была менская яма. Таксама на тэрыторыі былога менскага гета знаходзяцца памятныя знакі, якія ўсталяваны ў памяць пра дэпартаваных яўрэяў з заходняй Еўропы. Гэта таксама вельмі важны момант. Вось я на пачатку, калі была мапа, звяртала ўвагу на дэпартацыі. На тэрыторыі менскага гета знаходзілася зондэргета, дзе ўтрымліваліся яўрэі, дэпартаваныя з розных гарадоў еўрапейскіх, шмат было з Нямецчыны. І першы помнік, ён паўстаў у 1993 годзе, і ён быў прысвечаны гамбургскім яўрэям. Паступова тут з'яўляліся новыя помнікі. Калі глядзець, гэта звычайныя стэлы, на якіх ёсць тэкст на рускай мове, на нямецкай, таксама ёсць на ідыше, і можна паглядзець на іврыце, і можна паглядзець, як гэта выглядала на момант 2016 года. Актуальных у меня фотаздымкаў, на жаль, няма, таму буду паказваць вам фотаздымкі, якія датычыліся менавіта часоў 2016-2020 гадоў. Таксама вельмі цікавы момант, звязаны з тэмай дэпартацыі. У гэтым годзе я была ў Брэмене, і ў Брэмене на будынку чыгуначнага вакзала ёсць табліца, на якой напісана, што адсюль былі дэпартацыі ў 1941 годзе да Мінску. Што цікава, у Мінску таксама была падобная шыльда. Яна была ўсталявана ў 1991 годзе. І яна знаходзілася на адной з вуліц Менска на былой тэрыторыі менскага гета. І так здарылася, што гэтую табліцу скралі, і яе шукалі, нават прапаноўвалі грошы, каб вернулі гэтую табліцу. Табліца была вернута, і калі яе вернулі, яе захоўвалі ў гістарычнай майстэрні. Зараз яна перажывае сваю перабудову, спадзяюся, хутка яна таксама адчыніць дзверы для наведвальнікаў, унікальнае месца таксама. І арыгінал, ён знаходзіцца ў гістарычнай майстэрні, а на вуліцы, перакрыжаванні вуліцы Сухой, каля кінотэатра, насупраць кінотэатра Беларусь, можна пабачыць рэпліку гэтай шыльды. І таму, калі пісаць загаловак Брэмен Мінск, гэта такі цікавы момант, што мы можам пабачыць адну і тую ж шыльду, але ў розных гарадах у Брэмене, і таксама можам пабачыць яе ў Мінску.
Таксама на тэрыторыі Менскага гета захавана памяць і пра падпольны рух, і адным з самых выбітных дзеячоў падпольнага руху гэта быў Міхаіл Гебелеў. Доўгі час назва вуліцы не была названа ў гонар Міхаіла Гебелева, гэта адбылося толькі ў 2005 годзе. І калі перайменавалі гэтую вуліцу, на будынку усталявалі вось такую шыльду. Калі звычайны чалавек глядзіць на гэтую шыльду, ён можа пабачыць чалавека, можа пабачыць калючы дрот і пабачыць кола. Асаблівасцю Мінскага гета з'яўлялася тое, што вязні насілі нашыўку ў відзе менавіта лапы, такога жоўтага кола. Гэта быў дыяметр каля 10 сантыметраў. І гэта была асаблівасць. І таму, калі разглядаць менавіта фотаздымкі, якія датычацца Мінскага гета, можна пабачыць, калі ты бачыш лату, ты разумееш, што гэты фотаздымак быў зроблены Мінскім гета. У іншых гета былі шасціканцовыя зоркі, якія выкарыстоўваліся для таго, каб пазначыць вязняў гета. Апроч падпольнага руху варта ўзгадаць таксама яшчэ адно месца, якое знаходзіцца у аколіцах Мінска, даже за Мінскам. Гэта ў нас тэрыторыя канцэнтрацыйнага лагера ці месца масавага забойства, гэта Трасцянец. Калі глядзець на гэтую мапу, мы з вами можам пабачыць две вёскі: Вялікі Трасцянец, Малы Трасцянец. Гэта тое месца, якое ў часы вайны стала месцам, дзе загінула 206 500 чалавек. Калі казаць пра Малы Трасцянец, сама тэрыторыя складалася з 3 частак, і месца, дзе ў нас тут знаходзіцца сямёрка, гэта ў нас такі лесочак Благаўшчына, гэта было месца масавых расстрэлаў, пра яго таксама будзе асобная гаворка. На тэрыторыі Малога Трасцянца знаходзіліся Шашковка, гэта была печ крэмацыйная, і таксама знаходзіліся пабудовы, якія выкарыстоўваліся менавіта як такі лагер. Калі казаць пра Малы Трасцянец, гэта найбуйнейшы лагер, які знаходзіўся на тэрыторыі Беларусі. І калі казаць менавіта пра тыя часткі, якія звязаны з яўрэйскай гісторыяй, першая частка гэта ў нас будзе непасрэдна Благаўшчына. Але не было так адразу, што на тым месцы з'явіцца помнік, дзе будзе напісана, што тут загінулі яўрэі, колькі іх загінула. І тое, што з'явілася ў 60-е гады, гэта было некалькі помнікаў. Адзін з такіх помнікаў гэта помнік, які знаходзіцца ў вёсцы Вялікі Трасцянец. Што цікава, яго усталёўвалі такім чынам, каб ён быў бачны з дарогі, калі людзі прыязджалі, але ён не датычыўся непасрэдна гісторыі месца знішчэння. Таксама помнікі, якія усталёўваліся ў савецкія часы, на іх пісалі, што на гэтым месцы фашысцкімі палачамі сжигались мирныя савецкія граждане. І тут не было акрэслена, што там загінула вялікая колькасць яўрэяў. Але ж у нашыя часы з'явяцца такія месцы, нагадвальнікі пра тое, што гэтае месца таксама звязана і з яўрэйскай трагедыяй. Тут таксама будзе такая крышку гісторыя пра пошукі. Я шмат чытала пра Благаўшчыну, але ніколі там не была до 2016 года. І ў 2016 годзе, гэта было лета, мы паехалі сябрам катацца на роварах, і я яму кажу, што слухай, ёсць такое месца, яго трэба знайсці, гэта месца памяці. І ён мне кажа: нет там нічога, там вялікая сметніца, калі хто быў, ён уяўляе. І ён кажа: лес, там няма нічога. І вось мы з ім на роварах ехалі, праехалі сметнік, там была некая невялікая гара, якую немагчыма было праехаць з роварамі, таму мы яе выходзілі. І ён мне кажа: зачем мы туды ідзем? Там нічога няма. Але я кажу: не, нам трэба гэта знайсці. І вось вы зараз бачыце па левым баку адзін фотаздымак, гэта вось прыблізна тое, як мы пабачылі гэта. Але калі мы зайшлі вглубь, мы пабачылі помнік, на якім адзначана, што тут загінулі яўрэі, і таксама мы пабачылі дрэвы, на якіх былі ўсталяваны жоўтыя таблічкі. Наконт жоўтых таблічак асобная гісторыя. Гэтыя таблічкі з імёнамі, яны з'явіліся ў 2011 годзе. Калі ў Беларусь прыехала Вальтраут Бартон, у яе загінула цёця ў Трасцянцы, і яна, калі прыехала першы раз у Беларусь, яна чакала, што яна пабачыць нейкае месца памяці. Але так здарылася, што яна прыехала таксама прыблізна, як мы пабачыла гэты лес, і што яна вырашыла? Яна вырашыла усталёўваць таблічкі. Праз год яна вяртаецца, яна баялася, што гэтыя таблічкі знялі, бо гэта было не зусім законна, але яна гэтыя таблічкі знайшла, і з кожным годам яна гэтыя таблічкі таксама развешвала, і ўсё больш імёнаў вярталася ў гэтае месца.
Чаму менавіта гэтае месца, бо гэта было месца расстрэлаў, калі існаваў малы трасцінец. І шмат хто з тых людзей, якія загінулі, яны не маюць сваіх пахаванняў, не маюць сваіх магіл, і вось гэтая таблічка, гэта напамін пра гэтых людзей. Зараз у Благаўшчыне гісторыя крышку змянілася. У 2018 годзе там быў адкрыт мемарыял, і вы можете пабачыць, як гэта выглядае зараз. Ёсць указатель, што тут знаходзяцца мемарыяльныя могілкі, таксама бачна гэтыя таблічкі. Іх, магчыма, не так шмат, як гэта было там у 2016 годзе. І таксама ёсць частка, мы можам пабачыць з вами, вось гэтая канструкцыя нагадвае, як вагоны, у якіх дэпартавалі сюды людзей. Таксама падчас экскурсіі людзі праходзяць некалькі пляцовак, якія распавядаюць гісторыю гэтага месца. Што цікава, вяртаючыся да жоўтых таблічак, я вельмі, хоць і гісторык, я люблю распавядаць перш за ўсё гісторыю людзей, гэта мне падыход больш бліжэй, чым, напрыклад, я вам скажу, што вось тут загінула 100 ці 150 тысяч чалавек. Ну, лічба гэта добра, але калі я хачу, каб чалавек штосьці памятаў, я, напэўна, распавяду нейкую гісторыю. І вось калі вы уважліва паглядзіце, вы пабачыце фотаздымак, і пад фотаздымкам ёсць надпіс «Тэрэзія Броді». Гэта жанчына, яна была прывезена ў Малы Трасцінец, яна загінула Малым Трасцянцы, і доўгі час яе сям'я не ведала пра яе лёс. Тэрэзія была дэпартавана з Вены з Аўстрыі, і толькі калі ў 2018 годзе пачалі вывучаць Благаўшчыну, калі пачалі вывучаць таксама пра гісторыю аўстрыйскіх яўрэяў, якіх дэпартавалі ў Беларусь, было высветлена, як склаўся лёс Тэрэзіі, і родзічы, якія думалі, што яна загінула ў Аўшвіцы, яны са здзіўленнем даведаліся, што насамрэч іх цёця загінула непасрэдна ў Малым Трасцянцы. Недаўна літаральна быў усталяваны помнік, які прысвечаны дэпартаваным аўстрыйскім яўрэям. Ён складаецца з 10 пліт. І калі вы зараз будзеце глядзець па правы бок, вы пабачыце, як хвалі імёны: Тэрэзія, Ільяс, Бертольд і гэтак далей. Гэта сапраўдныя імёны, якія знайшлі ў спісах дэпартаваных яўрэяў з Аўстрыі. І за кожным такім іменем хаваецца нейкая гісторыя. І вось калі параўноўваць гэтую таблічку «Тэрэзія Броді» жоўтую, і вось глядзець на гэтае імя Тэрэзія, мы з вами можам даведацца, што вось была такая жанчына, якая, на жаль, была забіта ў Малым Трасцянцы, калі яе прывезлі з Вены. Гэты мемарыял, ён паўстаў на тэрыторыі, дзе зараз знаходзіцца бліжэй насупраць Чабаноў, дзе знаходзіцца брама памяці. Ён складаецца з 10 частак, і кожная з частак яна сімвалізуе колькасць эшелонаў яўрэяў, якіх дэпартавалі з Аўстрыі. Таксама, калі казаць не толькі пра Мінск, ёсць яшчэ некалькі месцаў памяці. Адно з такіх месцаў гэта ў Наваградку ёсць музей яўрэйскага супраціву. Я не буду вам распавядаць гэтую гісторыю пра то, як там прарылі тунэль, як збежалі ў партызанскі атряд братоў Бельскіх, бо гісторыя вельмі цікавая, і гэта дакладна не 5 хвілін расповеду. Але там ёсць адзін помнік, які мяне вельмі ўразіў. Гэта помнік, які прысвечаны дзяўчынцы, якую завуць Міхле Сасноўская. Гэты помнік яшчэ называюць «Жаданне жыць». Міхле Сасноўская, яна знаходзілася ў гета, у Наваградку, ёй удалося збегчы, але яе выдалі, і яна была забіта. І калі ўжо паўстаў музей яўрэйскага супраціву, было прынята рашэнне усталяваць помнік, які бы быў звязаны таксама з асобай. Ёсць фотаздымак, які вы зараз бачыце па правым баку. Гэта фотаздымак яшчэ даваенны. Гэта дзяўчынка Міхле, яна падчас свята Пурыму ў такім вельмі прыгожым касцюме. І мы з вами бачым, што з фотаздымка дзяўчынку у нас перанеслі ў гэты помнік. Што цікава, летам мінулага года з'явілася інфармацыя, што на базе музея яўрэйскага супраціву, які знаходзіцца ў Наваградку, з'явіцца таксама музей, які будзе звязаны з Халакостам. Таму я думаю, што ў бліжэйшых пару гадоў нас таксама чакае цікавая гісторыя, што будзе з гэтым месцам. Але каму цікава, можаце пагугліць гісторыю пра братоў Бельскіх, пра Надзібокскую пушчу, пра гісторыю выратавання і ўвогуле пра Наваградак. І калі ёсць такая магчымасць, то вельмі раю таксама з'ездзіць, паглядзець гэтае унікальнае месца.
Апроч ахвяр варта таксама ўзгадваць тыя месцы, якія звязаны з тымі людзьмі, якія дапамагалі ў самыя складаныя часы. І адзін з такіх людзей гэта у нас Ціўне Сугіхара. Гэта быў японскі консул, які знаходзіўся ў Літве, але дзякуючы яго дзейнасці ён выдаваў візы ў Японію. І частка яўрэяў гэтымі візамі скарысталася, і тым самым яны ўратавалі сваё жыццё. Што цікава, калі Сугіхару папрасілі пакінуць Літву, яму ўдалося аддаць печатку, якую пасля таксама людзі выкарыстоўвалі для таго, каб зрабіць сабе візу. Што цікава, гэтая шыльда яна ўсталявана ў гарадскім пасёлку Мір, гэта фотаздымак 2020 года. І таксама Ціўне Сугіхара, ён носіць званне праведнік народаў свету. Гэта такое званне, якое дае інстытут Яд Вашем тым, хто ў часы Халакоста яны ўратоўвалі яўрэяў. Ёсць розныя гісторыі, напрыклад, ёсць гісторыі, калі чалавек уратоўваў і мог, напрыклад, быць таксама за гэта пакараны, але ёсць і гісторыі з вельмі добрым канцом. Наконт Сугіхары гэта вельмі такі файны прыклад таго, як адзін чалавек уратаваў каля 6000 чалавек. Гэта такая лічба прыблізная, бо яшчэ была лічба тых віз, якую удалося зрабіць ужо, калі ён проста пакінуў печатку. Падсумоўваючы пра беларускія месцы, хочацца адзначыць, што ў нас ёсць помнікі, якія ўсталяваны на месцах буйных месцаў знішчэння, такіх як Мінская гета, Трасцінец. Таксама у нас ёсць помнікі індывідуальныя, якія прысвечаны канкрэтным асобам, ну і таксама ёсць узгадкі пра праведнікаў народаў свету.